1980-е гады. Беларускія патрыёты кідаюць выклік камуністычным уладам. Пачынаецца змаганне за адраджэнне нацыянальнай культуры, мовы, дзяржаўнасці. У падполлі і дысідэнцкіх суполках згуканняў вясны, калокаў, мітынгаў у абарону культурніцкай спадчыны. Крок за крокам паўставаў нацыянальны рух за незалежнасць. 1980-е гады вачыма творцаў найноўшая гісторыя Беларусі у новым дакументальным серыяле Вячаслава Ракіцкага «Сведкі». Пры канцы 1980-х гадоў у былым Савецкім Саюзе адначасна абвастрыліся ўсе яго хваробы – эканамічныя, сацыяльныя, міжнацыянальныя. Станавілася відавочным, што проста лекаваць смяротна хворую дзяржаўнае ўтварэнне з 15 рэспублік ужо практычна немагчыма. Нацыянальна-дэмакратычныя сілы амаль ва ўсіх былых рэспубліках ССР бачаць выйсце з сітуацыі ў спыненні існавання Савецкага Саюза. У 1988 годзе пачынаецца гэтак званы парад суверэнітэтаў, калі Эстонія першай прыняла дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Нягледзячы на тое, што Масква гэтую дэкларацыю не прызнала, аналагічныя дакументы прымаюць і Вярхоўныя Саветы іншых саюзных рэспублік. 27 ліпеня 1990 году у выніку драматычнага абмеркавання і пры шматтысячнай падтрымцы людзей на плошчы імя Леніна, цяпер плошчы незалежнасці, таксама Верхоўны Савет БССР прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Беларускай ССР. Гэтая гістарычная, лёсавызначальная для беларускага народу падзея адбылася ў авальнай зале Дому ўраду. За прыняцце дэкларацыі цалкам прагаласавалі 229 дэпутатаў з 232 зарэгістраваных, пры 3, што не галасавалі. І гэтую і наступную падзею мы будзем абмяркоўваць з тагачасным дэпутатам Верхоўнага Савета 12-го склікання гісторыкам Олегам Трусавым. Олег, па ўсім Савецкім Саюзе пачаўся працэс выхаду з той імперыі. Парад суверэнітэтаў. Чаму Беларусь была толькі 10-й? Беларусы не хацелі пакідаць ССР, хацелі заставацца ў той вялізнай імперыі. Ну, глядзячы, якія беларусы. Не трэба забываць, што вельмі вялікае ўзрушэнне на беларусаў аказала суседняя Літва, якая вясною 90-го года наогул выйшла з ССР. І гэта было вельмі адмоўна прынята нашай номенклатуры і большасці насельніцтва. Як это можна выйсці з ССР? І гэта, дарэчы, паўплывала на выбары, якія былі вясной 90-го года, і ў другім туры шмат кандыдатаў ад БНР проста не прайшлі. Таму што электарат быў за тое, каб у хорошым Савецкім Саюзе астацца. Не ў тым, якім ёсць, но ў нейкім такім палепшым. А хто ініцыяваў тады гэтую дэкларацыю аб суверэнітэце? Хто якраз рыхтаваў гэтыя дакументы? Ну, у любым выпадку апазіцыя на платформе БНФ, яна была штуршком усіх законаў. І мы яе рабілі адначасова з тымі дэкларацыямі, якія ўжо прынялі Прыбалты. Іншая справа, што доўгі час яе ў парадак дня не встаўлялі, над намі смяяліся, а тут Расія прыняла. І як толькі прыняла Расія, адразу дасталі з шуфляду той праект і пачалі яго прымаць. Вельмі цікава, што у часе галасавання ўжо за саму дэкларацыю дэпутаты Верхоўнага Савета 12-го склікання, якія былі перадусім незалежнікамі, пакідаюць залю і не галасуюць. Што ў той дэкларацыі вас не задавальняла? Адзін з пунктаў, дзе казалася, у гэтым пункце была такі запіс, што трэба па-новай ствараць Савецкі Саюз. Дарэчы, потым, памятаеце, насіўся Гарбачоў, новагароўскі працэс і гэтак далей. То есть, упершыню, вот эта ідэя новага Саюза была закладзена ў беларускую дэкларацыю. І таму мы, прыняўшы першыя пункты, катэгарычна адмовіліся прыняць гэты пункт і, адпаведна, галасаваць за яе ў цэлым знак пратэста
пакінулі залю. А чаму астатнія дэпутаты ўсё ж аб'ядналіся на А платформе тут гэтай атрымалася дэкларацыі? так. І камуністы ў тым ліку. А тут нехта з іх сказаў: а раз БНФ выйшаў на зло пазняку, прымем декларацыю. І нам на зло яе прынялі. Мы моцна смяяліся. Дарэчы, ці адчувалі вы тады падтрымку плошчы? Ну, вядома, адчувалі, але не трэба забываць, што эта падтрымка была не такая вялікая, якую мы хацелі. Ўсё ж такі значная частка насельніцтва заставалася савецкімі людзьмі. І казаць, што эта падтрымка была велізарная, то не. А затым быў рэферэндум. І чаму беларусы ўсё ж падтрымалі вот эту фармулёўку застацца ў СССР? Я тлумачу. У тым рэферэндуме вясной 91 года прымала ўдзел прыкладна 7 мільёнаў чалавек. І за выхад з СССР мільён прагаласаваў. Так што ўсё ж такі Я мільён. галасаваў за выхад. Мільён. І аказалася, што і людзей з вышэйшай і сярэдняй адукацыі роўна мільён. Астатнія это былі дзеці вайны, як моя маці, неадукаваныя, цёмныя, яны потым прагаласуюць за Лукашенка. Дзяржаўны суверэнітэт Беларусі заставаўся толькі на паперы. Дакумент не меў юрыдычнай сілы, па-ранейшаму Беларусь жыла паводле старых савецкіх законаў. І толькі праз 13 месяцаў беларусы ўзялі лёс ва ўласныя рукі. Калі 25 жніўня 1991 году пасля паразы камуністычнага путчу ў Маскве на нечарговай сесіі Вярхоўнага Савету дэкларацыі быў нададзены канстытуцыйны статус. І мы працягваем нашу размову пра падзеі тых дзён з дэпутатам Вярхоўнага Савета 12-го склікання, тады яшчэ БССР, гісторыкам Олегам Трусавым. Олег, камуністычны путч у Маскве, разгубленасць камуністаў, гэта паўплывала на тое, што вы змаглі ўсё ж паставіць пытанне пра канстытуцыйны статус дэкларацыі? І яшчэ трэба сказаць, што мы своечасова падтрымалі Ельцына. Бо калі быў путч, менавіта дозвы Ельцына мы распаўсюджвалі ў народзе і былі бачна, што дэмакратычная Расія тады была на нашым боку. Якім чынам вам удалося паставіць гэтае пытанне на нечарговай сесіі? Як падрыхтавалі дакументы? Хто быў ініцыятарам? Магчыма, вы ўзгадаеце нейкую тую ноч, калі працавалі над дакументамі? Ну, пачатак нечарговай сесіі – это якраз пачатак путча. Бо першы дзень путча мы сабраліся ў Верхоўным Савеце, пайшлі да Шушкевіча з патрабаваннем склікаць эту нечарговую сесію, пачалі збіраць подпісы дэпутатаў, і якраз к 20-му, калі путч ужо быў падаўлены, скабралі сесію. То есть пачатак сесіі – это 19 жніўня. Рэзалюцыя была цалкам падрыхтавана апазіцыяй ад БНФ? Так, прапанова была наша, тым больш, што там было ўсё гатова. Вось дэкларацыя, якую вы прымалі без нас, а цяпер давайце прымем яе разам. Сабраліся і прынялі. І чаму камуністы прагаласавалі? Таму што яны вельмі баяліся за свой лёс. У Маскве да ўлады прыйшла антикамуністычная сіла і была спынена КПСС у Маскве. Дэкларацыю, нават надаўшы ёй канстытуцыйны статус, трэба было напаўняць рэальным сэнсам, рэальнымі рашэннямі. Якія былі першыя рашэнні, калі Беларусь станавілася канстытуцыйна незалежнай краінай? Ну, самыя першыя рашэнні былі пасля таго, як мы з'ездзілі ў Маскву. Якраз 1-2 верасня пачаўся апошні з'езд Верхоўнага Савета СССР. І мы туды былі запрошаны. І менавіта там, в Маскве, Савецкі Саюз з федэрацыі ператварыўся ў конфедэрацыю. Таму пачатак роспуску Савецкага Саюза зрабілі ў Маскве ў верасні. Я вось вас увесь час слухаю, вы гаворыце, Ельцын, вы з'ездзілі ў Маскву і гэтак далей. Нерэальны быў суверэнітэт вот, без погляду ў бок Масквы, кіраўніка Расіі? Я скажу так, што каб Расія не прыняла дэкларацыю аб незалежнасці і не перамагла падчас путча, то і блізка б не было ніякіх незалежнасці. Таму што тут бы былі назаўтра расійскія савецкія танкі, і ўжо вагоны, каб нас арыштоўваць, былі прывезены. Мы ўжо былі ў спісках, хто на расстрэл,
а хто на вывоз. Это на 19-е жніўня. Таму як гісторык хочу сказаць, што нам моцна пашанцавала. Упершыню Расія на чале з Ельцынам часова стала саюзнікам усіх дэмакратычных сіл усіх 15 рэспублік. Разумела, гэта плошча, на якой я быў. Вы за кожны пункт падымалі рукі, а мы на плошчы падымалі і за кожны пункт, і за тое, каб вашы рашэнні набылі ўсё ж сілу. Мы марылі, мы плакалі на плошчы. Ну так і атрымалася, што тое, што было на плошчы, тое, што было ў залі, і тое, што было на тэрыторыі ўсяго Савецкага Саюзу, першыню, можа, за 200 гадоў саўпала разам. Першыню беларусам пашанцавала. Увесь час нам 500 год гісторыі не шанцавала. Успомніце, як у Рызе нас дзялілі, як дзялілі ў Берасці у 18-м годзе. А тут атрымалася, і мы гэты момант не упусцілі. І ўсе аб'ядналіся, і левыя, і правыя камуністы, БНРФаўцы двумя трэцямі зрабілі ўсё, што трэба. І гэта мудрасць нашай нацыі. Так пачалася рэальная незалежнасць Беларусі. І ў той жа час юрыдычна працягваў існаваць ССР, юрыдычна у якім працягвала існаваць БССР. Склалася дзіўная дваістая сітуацыя. І толькі 8 снежня ў Віскулях, што ў Белавежскай пушчы, адбываецца развязка. Падпісаныя кіраўнікамі Беларусі, Расіі і Украіны белавежскія пагадненні заканадаўча афармляюць канец імперыі. Свой подпіс пад дакументам разводу паставіў тагачасны старшыня Вярхоўнага Савету БССР Станіслаў Шушкевіч. Станіслаў Станіславович, сёння вельмі часта можна пачуць ад некаторых палітыкаў, а таксама і гісторыкаў, што вялікае значэнне віскулёўскія пагадненні не мелі, маўляў, галоўнае тое, што дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце быў нададзены канстытуцыйны статус. Дык якое значэнне мелі віскулі, якая небяспека навісала над Беларусю, што яшчэ запатрабаваліся віскулі? Вы ведаеце, калі я ехаў у Віскулі, то я абсалютна не ўсведамляў, што ёсць там небяспека, што ёсць нейкія праблемы з незалежнасцю. Таму што ехалі мы там туды вырашаць зусім іншае пытанне. Мы хацелі, каб беларусы не замерзлі зімой. У нас не было дастатковай колькасці нафты і газу. І для гэтага мы ехалі туды. Але калі мы сабраліся, то мы ўсведамілі, што калі мы не прымем палітычнае рашэнне, то мы можам толькі прасіць Гарбачова нам дапамагчы, а больш нічога. А з намі быў усенародна абраны прэзідэнт Расіі і чалавек, якога я значна лепей разумеў, з якім вельмі добра кантактаваў, гэта быў Ельцын. І ведаеце, што цікава, што з ім быў марксіст-леніст, філосаф Бурбуліс, які пасля такіх папярэдніх размоў раптам пытае ўсіх: а ці не паставіце вы свой подпіс пад такімі словамі, што СССР як геапалітычная рэальнасць і суб'ект міжнароднага права перастае існаваць. І от, ведаеце, я ў першы раз у жыцці заўважаў марксіста-ленінца філосафа, тому што ён вельмі правильна сказаў. Я пазайздросціў яму, я думаю, чаму я такого не прыдумаю? Я зразу сказаў: падпішу. І так усе астатнія пагадзіліся. Вот так адбылося гэта падпісанне. А ўжо пасля мы ўсведамілі, і, дарэчы, нам вельмі памог Карл Білд. Ён папрасіў Рэйхсдаг адкрыць перапіску дыпламатычную заўчасна, не так, як звычайна праз 50 гадоў гэта бывае у Швецыі, а праз 20 гадоў. Так вот, уся эта перапіска шведская, да і сусветная, кішэла такімі паняццямі, што СССР на грані грамадзянскай вайны. Таму што сапраўды многа было прэтэнзій ва ўсіх да ўсіх, і ў багатых да бедных, і геаграфічна, і рэлігійна, і як хочаце. А тут все сказалі: вы свабодныя. Вы свабодныя, а далей дзейнічайце, як умееце. А без віскулёўскага пагаднення не магла адбыцца, не адбылася незалежнасць Беларусі, суверэнітэт? Вы ведаеце, як жа ж яна адбылася? Мы прынялі дэкларацыю, зрабілі канстытуцыйным законам. Это парадзіла многія складанасці, але это было вельмі важна. Это вельмі важна было. Ну, але гэта ўсё роўна была дэкларацыя. Хаця яна набыла сілу канстытуцыйнага закону, таму што яна не была пабудавана як закон. А тут быў канкрэтны дагавор з 14 пунктаў, і ў прэамбуле былі ты словы, якія ўжо сказаў. Так, значыць, мы станавіліся незалежнай структурай і маглі ўчыняць тое, што хацелі, што ўчыняў бы наш парламент, наш урад. Мы сталі
зрабілі крок да незалежнасці. Але вы яшчэ і падпісалі ўтварэнне Саюза незалежных дзяржаў СНД. Не было гэта драматычнай ці трагічнай памылкай, нейкай закладзенай бомбай пад тую сітуацыю, якая сёння ў Беларусі? І яшчэ не, мы подписали одно погоднение, оно так и называлось. О создании Содружества независимых государств. По-русски, ну и было это на белорусской мове и на украинской. Мы створили супольность незалежных держав. Ведаеце чему? Мы ж жили увесь час на грани подписания нового союзного договора. И там повинно было быть выкреслено, повинно быть окреслено, какая у нас незалежность. И тут фактично все ж думали, что мы собрались как новый договор союзный. А мы тут вырашили, что не, пробачьте, хопить існувати империи зла. И подписали договор об створении Содружности незалежных держав. Один договор. Его подписали 6 человек. А заяву об том, что мы сделали, концептуально, короткую заяву подписали 3 человека. Ельцин, Кравчук и я. Драматычны 1991 год увайшоў у гісторыю Беларусі як год адраджэння дзяржаўнасці. БССР становіцца Рэспублікай Беларусь, раўнапраўна ўваходзіць у міжнародную супольнасць. Нацыя набывае вялікі імпульс для свайго развіцця.